Аудиокниги для детей читает Лира. Белорусская казка «Пшанічны колосок». Жылі ў адным двары курочка-сакатушка, гусак-шипун ды індык-балбатун. Курочка даглядала сваіх куранятак, хрэблася на сметніку, шукала зярнятак. А гусак-шипун і індык-балбатун толькі ж пацыравалі ўзад і ўперад па двары, як важныя паны, ды заўсёды вялі між сабою спрэчкі аб тым, хто з іх важнейшы і разумнейшы. «У мяне галава большая», — хваліўся гусак, «дык і розуму ў ёй больш». Індык з гэтым не згаджаўся. «Галава ў цябе вялікая, гэта праўда, ды дурная, як бот», — казаў ён. «Ну няхай сабе галава дурная», — адказваў гусак. «Затое нос які ў мяне, моцны, цвёрды, прыгожы. А ў цябе што за нос? Смех адзін, чарвяк, а не нос». І гусак, і індык былі страшэнныя гультаі. Яды шукаць сабе ленаваліся, і таму часта галадалі. Каб не карміла іх сяды тады гаспадыня, дык даўно б гультаёў на свеце не было. Аднаго разу знайшла курачка каля плота пшанічны каласок. Зарадавалася каласку, засакатала на ўвесь двор. «Ко-ко-ко, глядзіце, які цудоўны каласок я знайшла!» Пачулі пра такую навіну шипун і балбатун. «А ну, пакажы!» Курочка показала ім каласок, індык панюхаў каласок сваім носам чарвяком. «Так, — сказаў ён, — каласок і праўда цудоўны, трэба яго змалаціць». «Ага, — згадзіўся і гусак, — трэба змалаціць, тады будуць зярняткі. А яны смачныя, ага. Добра, — сказала курочка. «А хто яго змалоціць?» «Толькі не я, — адказаў гусак. Я тоўсты, мне цяжка цэпам махаць». «Дык што ж ты хочаш, каб я малаціў?» — горача забалбатаў індык. «Я табе не парабак». «Ну добра, — сказала курочка, — я сама змалачу». Пайшла яна на ток, узяла цэп і змалаціла пшанічны каласок. Прынесла зярняткі і цешыцца. «Глядзіце, якія цудоўныя зярняткі! Чырванаватенькія, пузатенькія. Яны, напэўна, смачнейшыя за ячменныя». Падышлі да зярнятак і гусак з індыком. «Так, — сказаў індык, — цудоўныя зярняткі». Ага, — пацвердзіў гусак. «Аж шкада дзяўбаць іх». «І не трэба дзяўбаць, іх трэба змалоць ды напячы булак», — падаў разумную параду індык. Ага, — згадзіўся гусак. «Пшанічныя булкі, мяккія, як мой пух, а смачныя якія». «Добра, — сказала курочка. А хто змелі пшанічныя зярняткі?» «Толькі не я, — буркнуў гусак. Мне цяжка ў млын хадзіць». «І не я, — усклікнуўся індык. З такою простою работаю і дурны гусак справіцца». «Ну што ж, — сказала курочка, — калі так, то давядзецца мне самой ісці ў млын». Усыпала яна зярняткі ў торбачку і панесла ў млын. Там змалола і прынесла муку да хаты. «Ай, якая бялюткая мука! — засакатала курочка на ўвесь двор. Індык панюхаў муку. Так, — сказаў ён, — добра пахне. Значыць, смачныя будуць булкі». Ага, я ж казаў, што смачныя, — уставіў слова і гусак. «Ну, а хто спячэ з гэтай мукі булкі?» — запыталася курочка. Гусак пакруціў сваёй вялізнай галавою. «Я не ўмею». Індык адказаў.
Я хоць і умею, ды не хачу. Няхай гусак пячэ. Ну добре, сказала курочка, тады я сама спяку. Знайшла яна пад паветкаю дзежачку і расчыніла цеста. Потым пакалола дроў і запаліла ў печы. Калі цеста падышло, курочка нарабіла круглых, прыгожых булак і ўсадзіла іх на лапаці ў печ. Булкі пачалі пячыся. І такі прыемны пах пайшоў ад іх па ўсім двары, што ў гусака і індыка аж слінкі пацяклі. А трэба сказаць, што яны даўно нічога не елі і так выгаладаліся, што нават спрачацца перасталі, хто з іх важнейшы ды разумнейшы. «Хадзем у хату», – сказаў індык. «Відаць, булкі ўжо гатовы». «Ага», – адказаў гусак. «Хадзем, брат, у хату». Прыйшлі індык з гусаком у хату, а там курочка булкі з печы дастае. Мяккія, румяныя, пахучыя. «Так», – весела загаварыў індык. «Якраз у пару прыйшлі». «Ага», – заківаў галавой гусак і першы падаўся за стол. Індык за ім. Курочка спыніла іх. «Чакайце, не спяшайцеся, панове. Перш чым садзіцца за стол, адкажыце мне на мае пытанні». «Давай свае пытанні», – сярдзіта прашупеў гусак. «Толькі хутчэй». «Але толькі хутчэй», – шпарка забалбатаў індык. «А то дужа есці хочацца». «Дык слухайце, хто пшанічны каласок знайшоў?» «Ты, курочка, вядома, ты знайшла», – адказалі індык і гусак у адзін голас. «Хто змалаціў каласок?» «Ты, курочка, змалаціла». «Хто зярняткі ў млын насіў?» «Ты насіла». «А хто дровы сёк, печы паліў, пшанічныя булкі пёк?» Пераглянуліся паміж сабою індык з гусаком і адказалі: «Ты, вядома, за гэта табе і слава». «Дык вось», – сказала курочка-сакатушка, «каму слава, таму і булкі. А вы, гультаі, ідзіце прэч адгэтуль». «Ко-ко-ко, дзеткі, бяжыце сюды хутчэй». Пазбягаліся з двара кураняткі і пачалі з курачкай частавацца свежымі пшанічнымі булкамі. А галодныя гультаі індык і гусак зноў заспрачаліся, хто з іх важнейшы ды разумнейшы. Канец. Калі вам спадабалася казка, стаўце пальцы ўверх і падпісвайцесь на канал. Дзякуй за тое, што слухалі. Ваша Ліра.
Аудиокниги для детей читает Лира. Белорусская казка. Сова и ворона. Жылі сабе на дрэве сова і ворона. Сова ў дупле, ворона ў гняздзе. А было гэта вельмі даўно. Тады яшчэ ворона і сова былі белыя. Сова і кажа вароне: «Размалюй мяне». Ворона назбірала з розных дрэў пупышак, настаяла іх на расе і пачала тою фарбаю размалёўваць кожнае пёрка савы. Цэлы дзень працавала. Сава толькі паварочвала ледні наўкола сваю галаву і аглядала круглымі вачыма сваё стракатае пер'е. Варона ёй і на твары зрабіла абводы. Рада сава такою красуняй у лесе стала, такімі прыгожымі і яе дзеткі будуць. Варона ёй і кажа: «Як толькі абсохнеш, і мяне размалюй». «Добра», – кажа сава, а сама думае: «Тады і ты, варона, будзеш красуняю. Не быць гэтаму». Абсохла сава і паднялася да вароны ў гняздо. «Буду цябе размалёўваць. Заплюшч вочы і не варушыся». Тут сава бух на варону чорнай фарбы і абліла яе ўсю з галавы да ног. Разгневалася на саву варона: «Я лепей бы белай была. Што ты, лупатая, са мною зрабіла? Гэта ж мы, вароны, цяпер назаўсёды чорнымі будзем». А сава схавалась у дупло і цэлы дзень не паказвалася. І толькі калі варона нанач у гняздзе ўселася, яна вылецела з дупла і ўсю ноч лятала ды гукала, якая яна прыгожая. Але астатнія лясныя птушкі спалі, не бачылі яе цяперашняй красы, ды яшчэ і злавалі, што яна ім спаць не дае. Толькі пад самую раніцу вярнулася сава ў дупло і заснула. Але тут прачнулася варона і пачала каркаць над яе дуплом: «Уставай, санліўка! Хто гэта спіць удзень?» Лес абудзіўся. Застракаталі сарокі, засвісталі дразды. Сваёй дзюбай забарабаніў па дрэве дзяцел. Сава сядзіць у дупле і баіцца паказацца на вочы птушкам. Нядобра варагаваць з усімі. З таго часу так і павялося. Сава удзень спіць, а ноччу лятае. Конец.